Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Вольга Гайдаш. Глядзіце ў гэтым выпуску. Увага плацельшчыкам. Фізічным асобам трэба падаць дэкларацыю аб даходах. Прафілактычная работа. На Гомельшчыне стартаваў навучальны збор курсантаў МНС. Спяваем разам. Абласны этап рэспубліканскага агляду конкурсу харавой творчасці адбыўся ў Гомелі. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Нацыянальная дэмаграфічная бяспека – прыярытэт, вызначаны праграмай сацыяльна-эканамічнага развіцця на бліжэйшую пяцігодку. За гэты тэрмін у краіне плануецца павялічыць колькасць нованароджаных на 1000 чалавек, знізіць смяротнасць, а таксама прадоўжыць працягласць жыцця. Пра рэалізацыю праграмы на Гомельшчыне ішла размова на пасяджэнні гомельскага аблвыканкама. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Пачатак новага жыцця, з'яўленне на свет дзіцяці, звычайная з'ява і разам з тым унікальны цуд. У Гомельскай гарадской клінічнай бальніцы нумар 2 за 2025 год нарадзілася амаль 1500 дзяцей. Тут у аддзяленні для нованароджаных маладым маці аказваюць любую магчымую падтрымку. Урачы дзяжураць кругласутачна, звярнуцца да іх можна з любым пытаннем. Спецыялісты адзначаюць, будучыя маці сталі больш адказна ставіцца да планавання дзіцяці. Бацькі ўсё часцей выбіраюць прысутнічаць падчас з'яўлення немаўля на свет. Летась у больнице приняли амаль 300 партнерских родов. Сегодняшняя молодежь, будущие мамы и папы, они очень осознанно подходят к материнству, к отцовству. Приходят на роды уже очень подготовленные. Даже нет такого, как было раньше, когда как-то папы этого очень сильно боялись. Теперь они очень вовлечены, очень помогают своим молодым мамочкам. Это очень радует. И сегодня у нас родилось прекрасных 4 девочки. Сегодня в честь, наверное, года женщины, как сказал наш президент, 4 девушки сегодня у нас появились в нашем роддоме. Адна з пазітыўных дэмаграфічных тэндэнцый у 2025 годзе на 1,5% знізіўся паказчык агульнай смяротнасці. Сваю ролю адыграла дыспансерызацыя насельніцтва. Ахоп самай пажылой катэгорыі больш за 90%. Ахова здароўя становіцца ўсё больш даступнай і тэхналагічнай. Установы будуюць лячэбныя карпусы, набываюць новае абсталяванне. Пашырылася і сетка перасоўных фельчарска-акушэрскіх пунктаў. Толькі летась плюс 13. Таксама адкрыты 3 новыя кабінеты МРТ. У сярэдзіне года практычна ўсе подобные исследования будут проводить у круглосуточном режиме. Сегодняшний день в Гомельской области функционирует 8 аппаратов МРТ и 25 рентгеновских компьютерных томографов. По рентгеновским компьютерным томографам, или как в простонародье называется КТ, проблемных вопросов в области нету. Срок ожидания по ним составляет порядка 10-15 дней. По ряду административных территорий КТ делается фактически на следующий день. В этом году мы еще введем 1 аппарат КТ буквально в первом квартале. Это в 4-й больнице города Гомеля, Костюковки. По аппаратам МРТ, с учетом введенных в эксплуатацию в декабре прошлого года в Жлобине и в Речице, очередность снижена до 40 дней. Срок ожидания 40 дней. Но задача у нас стоит снизить очередность до 30 дней для плановых исследований. Гомельская гарадская клінічная бальніца нумар 4 аказвае медыцынскую дапамогу як жыхарам Касцюкоўкі, так і іншых раёнаў Гомеля. А па хірургічным і тэрапеўтычным профілі сюды паступаюць пацыенты з усёй вобласці. Вясной гэтага года тут з'явіцца новы камп'ютэрны томограф. Дарэчы, ужо 25 у рэгіёне. Появится весной текущего года новый вид исследования с помощью компьютерного томографа, который у нас уже установлен. В настоящее время у нас идут документальное сопровождение к разрешению работ с компьютерным томографом. Ну и, конечно же, внедрение этого нового метода, конечно, позволит изучать более пристально и детально и диагностировать такие заболевания, как сердечно-сосудистая система, дыхательная система, онкологические, ну и по различным другим направлениям. На пасяджэнні аблвыканкама кіраўнік рэгіёна Іван Крупко адзначыў, здароўе пачынаецца не ў клініках. У вобласці ў мінулым годзе актыўна будаваліся і ўводзіліся новыя аб'екты спартыўнай інфраструктуры. Абнаўляліся дваровыя пляцоўкі, безумоўна гэтую практыку прадоўжаць. Ганна Кустачова, Александр Чарнышевіч, тэлерадыёкампанія «Гомель».
Прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко падпісаў указ аб узнагароджанні ордэнам маці. За нараджэнне і выхаванне 5 і больш дзяцей узнагароды ўдастойны больш як 200 работніц розных сфер дзейнасці. У іх ліку і гамяльчанка Надзея Шаўчышына. Сям'я выхоўвае 5 дзяцей. Старэйшаму 15, а малодшым двайняткам няма яшчэ 2 гадоў. У меня трудностей нету, я справляюсь. Вот. Бывает, да, там иногда, что по урокам, сейчас же такая программа просто идет, но помогает старший сын, младший, вот. А чтобы трудностей нет у нас, мне кажется, так. Если они где-то и есть, то мы их не замечаем. За любячай маці надзейнае плячо бацькі, які з'яўляецца апорай і падтрымкай, беражліва засцерагае мір і спакой сваіх блізкіх. Яго жыццёвыя каштоўнасці сфарміраваліся яшчэ ў дзяцінстве. Я вырос тоже в многодетной семье. Нас было 3: брат старший и сестра младшая. Брат на пару лет старше, сестра на пару лет младшая. Ну и тоже как-то так думал, хотел тоже, чтобы было минимум 3. Дзеці кажуць, іх мама ўвасабленне дабрыні, пяшчоты і бязмежнай любові. Яны адчуваюць яе пастаянны клопат і лічаць сваім лепшым сябрам. Наша мама самая лучшая женщина на свете. Мы ее очень любим и ценим. Она у нас самая лучшая на свете. Моя мама ласковая, хорошая, милая, теплая. Моя мама самая добрая, милая, красивая. И самая-самая лучшая на свете. Мы ее все любим и ценим любой ценой. У Гомельскай вобласці пражываюць 930 сем'яў, якія выхоўваюць 5 і больш дзяцей. Дзяржава аказвае ім усебаковую падтрымку. Гэта ў прыватнасці і грашовыя выплаты, прадстаўленне сямейнага капіталу, сацыяльнае абслугоўванне, а таксама дзяржаўная дапамога ў будаўніцтве жылля. Дзеці самарэалізацыі не перашкода. З 1 сакавіка ва ўсіх раёнах вобласці з'явяцца групы ў дзіцячых садах для дзяцей да 2 гадоў. Рашэнне звязана з ростам запыту сем'яў. Усё больш бацькоў плануюць выходзіць на працу раней. І сістэма дашкольнай адукацыі павінна рэагаваць на гэтыя змены. У рэгіёне ўжо дзейнічае звыш 45 такіх груп. Асаблівасць у колькасці дзяцей. У адной групе да 10 чалавек. Яркія цацкі і дапаможныя матэрыялы ёсць усё для развіцця і сацыялізацыі маленькіх беларусаў. Але самае важнае – створаны ўсе ўмовы для бяспекі дзяцей. Талантливые мамы, креативные папы приводят очень хороших деток. Любознательные малыши. Мы помогаем им просто социализации, как кушать, как набирать водичку, как держать кружечку. Если уже дети развиты к этому периоду, это значит идет у нас учебная, образовательная деятельность. Пашырэнне дашкольных груп у дзіцячых садах будзе паэтапным і прадуманым. Зараз на тэрыторыі Гомельшчыны вывучаецца рэальная патрэбнасць з улікам рэгіянальнай специфики. Работа с такими малышами не в новинку для нас. В настоящее время детские сады уже посещают около 1000 детей до 2 лет, для которых созданы соответствующие условия. Это и развивающая предметно-пространственная среда в группах, и кадровый потенциал для работы с такими детьми. В этой связи постоянно ведется работа по совершенствованию материально-технической базы учреждений, оказанию методического сопровождения педагогам, уже работающим или еще планирующим работу с детьми 2-го раннего возраста. Мы постоянно анализируем потребность родителей, видим их заинтересованность, и в следующем учебном году сеть таких групп будет расширена. Даступнасць дашкольнай адукацыі застаецца прыярытэтам дзяржаўнай палітыкі. Паслугамі ахоплена больш як 90% юных беларусаў ад года да 6. Стварэнне і развіццё груп для дзяцей да 2 гадоў – важная інвестыцыя ў будучыню, а таксама падтрымку занятасці жанчын і якасную адукацыю. Больш як 70 гадоў прафесіі. Гамельчанцы Тамары Рашчэні ўручылі ганаровы знак Беларускага саюза журналістаў. Уладальніца вышэйшага звання «Заслужаны журналіст» – адна з найбольш аўтарытэтных фігур у рэгіянальных сродках масавай інфармацыі. Увесь яе прафесійны шлях звязаны з Гомельшчынай. З 60-х гадоў яе рэпартажы трансляваліся па абласным тэлебачанні, на рэспубліканскіх каналах і ў агульнасаюзнай праграме. У пачатку 80-х Тамара Рашчэня вяла заняткі па журналістыцы на факультэце грамадскіх прафесій Гомельскага філіяла Беларускага політэхнічнага інстытута. Выхавала не адно пакаленне журналістаў. Пасля выхаду на пенсію навучыла асновам майстэрства школьнікаў журналісцкіх класаў у Гомельскай школе нумар 62.
Ганаровы знак і букет кветак Тамары Ігнатаўне уручылі дырэктар тэлерадыёкампаніі «Гомель» Александр Дабрыян і галоўны рэдактар «Гомельскай праўды» Сергей Бяспалы. Міністэрства падаткаў і збораў нагадвае пра неабходнасць падаць дэкларацыю аб падаходным падатку не пазней за 31 сакавіка. Зрабіць справаздачу трэба аб любых відах даходаў, атрыманых ад асоб за межамі Рэспублікі Беларусь. Гэта тычыцца зарплаты, выйгрышу або грашовых пераводаў ад сяброў. Паступленні ад блізкага роднага не абкладаюцца падаткам незалежна ад сумы. Што тычыцца продажу маёмасці, калі на працягу каляндарнага года фізічная асоба прадала 2 і больш легкавых аўто ці один грузавы аўтамабіль, неабходна падаць дэкларацыю. Таксама асобы, якія на працягу 5 апошніх гадоў прадалі больш за одну кватэру, дом ці гараж, таксама павінны падаць дэкларацыю. Калі размова ідзе пра іншую нерухомасць, гандлёвае, офіснае і адміністрацыйнае памяшканні, то дэкларацыю трэба прадстаўляць нават пры першым продаже. Физические лица, которые получили в 2025 году доходы от источников Республики Беларусь в сумме превышающей 220 тысяч белорусских рублей, должны представить налоговую декларацию. Это касается 3 видов доходов. Доходы по трудовым договорам в виде дивидендов, доходы по гражданско-правовым договорам, предметом которых является выполнение работ, оказание услуг, создание объектов интеллектуальной собственности. При этом налогом по ставке 25% будет облагаться не вся сумма, а сумма, превышающая 220 тысяч белорусских рублей. На основе прадстаўленай дэкларацыі спецыялісты разлічаць суму падатку і до 1 мая накіруюць паведамленне. Аплаціць неабходна не пазней за 1 чэрвеня 2026 года любым зручным спосабам. Скарыстацца інфакіёскам, мабільным дадаткам, інтэрнэт-банкінгам або звярнуцца ў аддзяленне банка ці пошты. Практыка на месцах. На Гомельшчыне стартаваў вучэбны збор курсантаў Універсітэта грамадзянскай абароны МНС. 40 навучэнцаў сумесна з афіцэрамі абласнога ўпраўлення накіраваны на адпрацоўку жылога сектара Гомельскага района. Основная мэта – папярэджанне пажараў і гібелі людзей. Если у вас произойдет, не дай бог, конечно, какой-то пожар, чтобы в случае возгорания вы смогли проснуться и услышать, и покинуть свое домовладение. Валентина Хомякова живе ў пасёлку Чырвоны Маяк. Каб сагрэць зімой прасторны дом, уключае газавы кацёл і часам топіць печку. Апошнюю абнавілі летась, а таму выратавальнікі ацанілі адсутнасць дэфектаў. Курсанты дапамаглі жанчыне усталяваць апавяшчальнік. Объяснили жильцам дома о том, как нужно обращаться с печным отоплением. Также помогли установить пожарные освещатели. Как будущему лейтенанту, выпускнику университета гражданской защиты. Это очень большой опыт. Также помощь населению, помощь Гомельскому областному управлению. Дэталёвы інструктаж і размеркаванне па маршрутах. У спісках будучых выратавальнікаў дамы шматдзетных сем'яў і адзінокіх грамадзян. У якасці зоны адпрацоўкі Гомельскі раён абраны невыпадкова. Колькасць узгаранняў тут павялічылася. З пачатку года зарэгістраваны 21 пажар. За адпаведны леташні перыяд было 17. Ситуация по регионе в целом таксама напруженная. На территории Гомельской области складывается напряженная оперативная обстановка с пожарами, зафиксирован рост. В настоящее время произошло уже 318 пожаров по всей области. Кроме того, на территории Гомельского района, где и проходит сбор курсантов, также зафиксирован рост и по пожарам, и по погибшим по сравнению с аналогичным периодом прошлого года. При абыходзе спецыялісты МНС нагадваюць алгарытм дзеянняў у выпадку пажару і нумары экстранных службаў. Правяраюць бяспеку ацяплення і ўручаюць памятку. Выратавальны дэсант будзе працаваць на территории района на протягу 3 дзён. Основополагающие инструкции наши курсанты получали в течение 4 лет. Данный выезд – это 4-й курс, они совсем скоро уже станут лейтенантами. Они прекрасно знают свою работу. Самое главное, что это позволит закрепить все навыки, которые они получили в университете. И еще более важно то, что они помогут обезопасить жизни наших граждан. Няправільная эксплуатацыя печаў, электрапрыбораў і неасцярожнае абыходжанне з агнём у топе прычын узгаранняў. МНС нагадвае, нельга выкарыстоўваць печ з дэфектамі, дапускаць перакал і пакідаць яе без нагляду. Алеся Федрацова, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».
Наближается весна. Толщина лёду на водоемах с каждым днем будет становиться все меньшей, а рызыка все вышэй. Рыбалка, прогулки, катание на коньках – усё гэта цяпер можа скончыцца трагічна. А свод заклікае жыхароў быць асабліва асцярожнымі, утрымлівацца ад выхаду на вадаёмы і уважліва сачыць за змяненнямі умоў надвор'я. Нават калі здаецца, што лёд моцны, гэта можа быць падманліва, асабліва на вадаёмах з цячэннем. Днепр, Припять, появляются большие промоины, лед становится хрупким. Что касается водоемов закрытых без течения, он будет также постепенно становиться хрупким, и в связи также с повышением уровня воды, вода будет выходить на лед. Все эти факторы, конечно, являются опасными. Это в первую очередь касается любителей зимней рыбалки. И, конечно, надо быть очень аккуратным. Лед, когда есть солнце, он разрушается очень быстро. С утра вы можете зайти на лед, он будет еще достаточно крепкий, но в течение дня он разрушается очень быстро. На выходных у регионе чакаецца прыкметнае пацяпленне. По информации областного гидрометцентра, у нядзелю паветра прагрэецца до +10. У панядзелак, 2 сакавіка, воблачнасць узмоцніцца. Пройдуць кароткачасовыя дажджы і мокры снег. Захаваецца галалёдзіца. Тэмпература ўначы складзе ад -3 до +2 градусаў. Удзень до 6 цяпла. Ветер заходні, месцамі порывамі до 14 метров в секунду. Опера – гэта модна, опера – гэта моцна. Гарадскі пасёлак Брагін з бясплатным паказам наведалі артысты Вялікага тэатра Беларусі. Праект рэалізуецца за кошт сродкаў прэзідэнцкага гранта. Дзякуючы яму мясцовыя аматары мастацтва змаглі пачуць жывую залаты галасы Беларусі і лепшыя сусветныя оперныя хіты. На культурнай акцыі пабывала наша здымачная група. Ірына Драбышэўская падзеліцца ўражаннямі. На сцэне Брагінскага дома культуры небывалы італьяна-іспанскі запал. Той самы севільскі цырульнік, рыгалета і пасадобль. Заколка кветка ў стылі Кармен сёння як ніколі дарэчы, вырашыла брагінскі цырульнік Ільтфот, збіраючы пляменніцу на паход у оперу. Вы, я смотрю, готовились сегодня к походу в оперу. Таки это ее первое знакомство с оперой, поэтому хотелось, чтобы это запомнилось. Жанчына пераехала ў Беларусь з Киргизии, кажа, што вельмі шануе беларускую культуру. Я всегда езжу в Минск, у меня там друзья, мы ходим в театры, мускомедию, в Большой, в Русский ходили. Я в детстве, у моей бабушки была железная кровать, я там как пианино садилась, ставила ноты, хотя вообще в них не понимала, но постоянно там что-то играла. Але сёння ўсё прафесійна, да яшчэ не трэба адпраўляцца ў сталіцу. Калі вы не едзеце ў оперу, то опера едзе да вас. Вырашылі стваральнікі праекта і пачалі культурны рух па самых аддаленых мясцінах Беларусі. Брагін стаў першым пунктам музычнага маршруту артыстаў Вялікага тэатра Беларусі. Баритон, тенора, 3 тенора приехали. Замечательный сопрано, народная артистка Беларуси Анастасия Москвина, народная артистка Беларуси, лауреат премии государственной Нина Шарубина, заслуженная артистка Оксана Якушевич. Это цвет, в общем-то, театра, и здорово, что все мы сюда приехали. Наша задача, безусловно, приносить совершенно новые, яркие эмоции зрителю, а самое главное, конечно, Большой театр Беларуси сегодня должен быть не только просветительским звеном, но и тем звеном, которое несет настоящую академическую культуру и влюбляет зрителя в нее, потому что опера – это сегодня очень модно и очень сильно. Менавіта так назвалі культурны праект, які рэалізуецца за кошт сродкаў прэзідэнцкага гранта. У яго рамках плануецца яшчэ 12 розных праграм – патрыятычных, культурных і замежных. Галоўная задача на сёння – падарыць гледачу добрый настрой. Верагодна, атрымалася. Я так спешила, прямо, чтобы прийти и посмотреть. Я очень рада, что приехала опера к нам. Смогут не только я посмотреть, но и другие. Потому что не каждый сможет съездить в Минск, в Гомель. Спасибо, что посетили наш Брагін. И побольше таких мероприятий. А працяг гастроляў артыстаў Вялікага тэатра абавязкова будзе. У планах пакарыць і Маскву. Беларускія залатыя галасы на расійскіх сцэнах частыя госці. Да таго
ж заўважана, публіка маладзее. А гэта толькі пацвярджае, што опера гэта не толькі моцна, але і сапраўды модна. Ірына Драбушэўская, Владислав Козлов, тэлерадыёкампанія «Гомель». Спяваем разам. Абласны этап рэспубліканскага агляду конкурсу харавой творчасці адбыўся ў Гомелі. 12 хораў устаноў агульнай, сярэдняй і дадатковай адукацыі з Гомеля, Жлобіна, Рэчыцы і Светлагорска паказвалі сваё майстэрства ў абласным палацы творчасці дзяцей і моладзі. З музычнымі навінамі Ганна Кусташова. Харавы калектыў «Гармонія» на базе Гомельскага абласнога палаца творчасці існуе ўжо 10 гадоў. Летась атрымаў званне узорнага. Тут юных спевакоў навучаюць эстраднаму вакалу, але раз на 2 гады калектыў паказвае свае навыкі і ў акадэмічных спевах. Вынікі добрыя, дзясяткі дыпломаў і перамог. Детям очень нравится, особенно разнообразие между эстрадным вокалом и хоровым. Они очень горды. Поем, как правило, акапельные произведения, произведения с сопровождением белорусских авторов. Очень много прекрасных хоровых произведений пишут сейчас современные наши композиторы белорусские. Конкурс набывае папулярнасць. З году ў год удзел бяруць новыя харавыя калектывы. Адбор праводзіцца ў 2 узроставых катэгорыях і 2 номінацыях – акадэмічны хор і народны. Мы ожидаем сегодня красоту звучания. Мы работаем над тем, чтобы хоровые коллективы создавались, чтобы они из года в год работали, чтобы повышался уровень исполнительского мастерства. Во-первых, это все замечательно влияет на то, чтобы коллектив работал. По выніках адборачнага тура 2 харавыя калектывы адправяцца абараняць Гомельскую вобласць на рэспубліканскім этапе. Ганна Кустачова, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». На Светлагорскім хімвалакне доказалі, работнікі завода умеюць не толькі ствараць прадукцыю, але і тварыць сапраўдныя цуды на сцэне. Тут у другі раз прайшоў конкурс прыгажосці і творчасці «Ступень поспеху 2026». 12 маладых і амбіцыйных юнакоў і дзяўчат змагаліся за званне лепшых, здзіўлялі журы і гледачоў. Падрабязнасці далей у сюжэце. Для Таісіі Ярашэнка, вязальшыцы цэха кручэння тканых палотнаў, гэты вечар асабісты подыум. Рыхтавалася больш за месяц. Візітоўка, творчы нумар і галоўны аксесуар, выдатны настрой. І няхай за кулісамі сэрца б'ецца часцей, на сцэну яна выходзіць як на працу, упэўнена. Я уже участвовала 2 года в подобном конкурсе, но волнение вообще не меньше, потому что в этом году масштабы просто огромные. У меня уже 2 дня сердце колотится, и сейчас тоже. Очень хочется победить. Каждый, мне кажется, участник, кто сегодня здесь, хочет победить. Ёсць на сцэне і тыя, хто хвалюецца за іншага больш, чым за сябе. Сям'я Вярбіцкіх. Еўгенія і Станіслаў пазнаёміліся ў цэху прадпрыемства. А зараз разам рыхтуюць творчы нумар, разам выходзяць да гледачоў. Для іх перамога не важная, галоўнае стварыць памятныя моманты. Когда было само приглашение на это мероприятие, я согласилась и предложила Стасу. Стас не отказался, он сразу согласился, потому что он всегда за меня, и это моя поддержка, он всегда будет рядом со мной. Это все сближает, потому что совместные репетиции, это как-то даже разнообразит, так сказать, домашний быт. Ну, постоянно рядышком находимся, поддерживаемся. Конкурс прыгажосці і творчасці на прадпрыемстве праводзяць толькі другі раз, але ён ужо становіцца добрай традыцыяй. 12 маладых, прыгожых і харызматычных юнакоў і дзяўчат паказалі свае веды на інтэлектуальным турніры. Паўдзельнічалі ў фотаконкурсе «Народны выбар», а ў фінале здзівілі крэатыўнымі візітоўкамі, творчымі нумарамі і дэфіле. Конкурс очень важен для наших ребят. Это их возможность проявить себя не только как профессионалов производства, а также показать свои творческие, интеллектуальные достижения, активно заявить о себе, о своих возможных успехах. В новой атмосфере люди открываются по-новому, раскрывают свои скрытые таланты, выражают новые эмоции, которые, наверное, недоступны нам в обычной жизни в производстве. На Светлагорск хімвалакно не даюць сумаваць. Яны рэгулярна праводзяць мерапрыемствы для супрацоўнікаў. Тут упэўнены, лепшы спосаб згуртаваць калектыў, даць яму магчымасць хварэць адзін за аднаго не толькі ў цэху. Мимо исключительно профессиональных навыков и умения, наши ребята очень творческие люди.
Они принимают активное участие в общественно-политической жизни предприятия. Мы раскрываем с каждым годом много талантов. И вот сегодняшнее наше шоу, можно назвать профессиональное шоу, доказало еще раз, насколько они креативные, современные, творческие люди. Номинации дасталіся ўсім, бо ў гэтым конкурсе пераможных не бывае. А галоўны прыз, карона і званне містер і міс ступень поспеху 2026 адправіліся да тых, хто пакарыў сэрца журы. Зрэшты, сапраўдная ўзнагарода для ўсіх адна – мора драйву і новых грані таленту, які адкрыла ў іх родная праца. Дар'я Дрожжа, Ганна Кустачова, Александр Чарнышевич, тэлерадыёкампанія «Гомель». Калі тэхніка прадухіляе крадзеж. З усталяваннем электронных лічыльнікаў электраэнергіі абаненты сталі больш спраўна плаціць за спажыты энергапрадукт. Безулічнае выкарыстанне ў параўнанні з перыядам 20гадовай даўніны скарацілася на 90%. Міжраённыя аддзяленні энергазбыту штодзень кантралююць сітуацыю па аб'ектах, супрацоўнічаюць электракрадзяжу і спецыяльныя рэйдавыя брыгады. Ірына Драбышэўская назірала, як у галіне дапамагаюць абараняць закон і парадак. Смотрим правильное же подключение схемы. Ток по каждым 3 фазам, же напряжение, мощность. Все соответствует. Профессионалам тут все ясно. Кто понял, тот понял. Но часто устройством энергосистем интересуются и хакеры, любители бесплатных услуг. Еще 20 лет назад электроэнергетическое воровство многим сходило с рук. Хитрые пользователи шли на разные уловки, чтобы искажать данные счетчиков потребляемой электроэнергии. Цель неблагородная – потреблять и не платить. Сейчас за этим следит техника. Мы находимся в трансформаторной подстанции. Значит, здесь вот стоят учеты коммунально-бытового сектора. Вот мы их сейчас будем проверять на погрешность. В арсенале рейдовой бригады всегда с собой несколько видов оборудования. Измерительные штанги, к примеру, работают на высоте. Устройство помогает контролировать потребительский участок. Это один из методов контроля на воздушной линии. Замеряем ток, потребляемый или участком линии, либо конкретным домом, выявлять, кто там что придумал, в общем. Как результаты? Порядочные улицы? Здесь, в принципе, да, тут такие все граждане неплохие, хорошие, порядочные. Речский межрайонный энергосбыт обслуживает более 84 тысяч промышленных и бытовых абонентов. Сейчас мы в самом сердце организации. Группа по работе с энергопотребителями – маленькая, но значимая часть большого механизма энергосбыта. Мы следим за электроустановкой абонента, контролируем потребление. То есть контролируем работу коммерческого учета, контролируем, насколько абонент непосредственно соблюдает условия договора электроснабжения, насколько он правильно снимает показания, как предоставляет расход. И основная задача – это выявление безучетного потребления. Это потребление, которое не учитывается коммерческим счетчиком. Иначе говоря, воровство. Это нарушение непосредственно фиксируется в документе. Первым делом повлияла на порядочность плательщиков модернизация учетно-контрольных систем. Вместо старых индукционных установили электронные счетчики. В результате безучетное потребление сократилось на 90%. Счетчики электронные, они гораздо более функциональные, могут очень много параметров фиксируют, и их гораздо сложнее обмануть. В том числе они передают все данные на центральный сервер. Если какая-то неисправность, он уже это фиксирует, и мы это можем увидеть. Современные технологии позволяют поймать сразу 2 зайцев, уследить и за качеством услуг, и за их оплатой. Автоматизированная контрольно-учетная система помогает точно видеть расход электроэнергии, контролировать оплату, исключать факты хищения, управлять тарифами. Причем все это делается на расстоянии, не отходя от компьютера. Но главное, такие технические меры повлияли и на сознательность абонентов. Эксперимент доказал, платить за услуги стали добросовестнее. Ірина Драбышэўская, Александр Шведаков, телерадиокомпания «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Вольга Гайдаш. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.